Вітаю яшчэ раз усіх слухачоў Еўрарадыё. З вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і працягнем мы гэтае абмеркаванне з палітычным аглядальнікам, гісторыкам Евгеном Красуліным. Добрый дзень, спадар Евген. Дзень добры. Спадар Евген, я хацеў бы, як мы это любім, праз гісторыю, праз гістарычную прызму глядзець на сённяшнюю сітуацыю, але пачаць можа быць такі троху дзіўным і нечаканым ходам, вамі і прапанаваным. Што ж тут ужо грэха таіць. Праз, як это пишуць, такі праграмны артыкул, матэрыял, апублікаваны расійскім мільярдэрам Андрэем Мельніченка у заходнім часопісе «The Economist». Шмат хто там узгадываючы гэты артыкулы, узгадываючы Мельніченка, адзначае, што народжаны ў Гомлі, але я, прачытаўшы гэты артыкул, хацеў бы, каб ввогуле узгадкі пра месца нараджэння і датычнасць Беларусі не было, бо такая імперскасць і пазіцыя імперскасці ў гэтым артыкуле, што как бы хацелася б трымацца ад яе падалей. Але пра гэта мы далей. Давайте ад самого пачатку. Што вас зацікавіла ў гэтым артыкуле? Як бы казаў Шерлок Холмс, раптоўнасць, Ватсон, раптоўнасць. Насамрэч не раптоўнасць, а хутчэй, скажем, лагічны працяг таго, што мы назіраем цягам усяго гэтага года 26-го. Ад самого пачатку, мы з вами ўжо пра гэта размаўлялі тут, ад самого пачатку пачынаюць гучаць з таго боку, з боку Расіі, даволі дзіўныя заявы з дзіўнымі наратывамі, якія, уласна кажучы, зводзяцца да аднаго. Расія патрабуе пераменаў. Вось тое, што там гучала ў словах аналітыкаў, экспертаў, не крамлёўскага, назовем іх, пулу ў пачатку, там у студзені гэтага году, тое потым нечакана пачало гучаць увесну з вуснаў гэтак званых лідараў грамадскага меркавання, прычым такіх лідараў, ад якіх і слова-то не чакаеш пачуць якога-небудзь, кшталту гэтай Вікторыі Боні. І потым тое, што гучала на маскоўскім эканамічным форуме, тое, што гучала на петербургскім эканамічным форуме, тое, што гучала, будзем так казаць, міжфорум'е, гэта ўсё указывала на тое, што Расія рыхтуецца да грандіёзнага шухеру, які, уласна кажучы, усе чакаюць увосень. Вось я таксама казаў у сваіх, скажем так, прагнозах, калі з мяне іх выціскалі, што ўвосень штосьці адбудзецца. Ну, правда, увосень вельмі умоўная дата, скажем так, перыяд, бо... І галоўная восень якога года? Бягучага ўсё ж такі, бягучага, хаця зноўку тут, дарэчы, у публікацыях звязаных з гэтым эсэ Мельнічэнкі таксама прыгадывалі і выказванне Ягора Гайдара, хто памятае яшчэ такога, што усе перамены адбываюцца пазжэй, чым мы кажам, але раней, чым мы чакаем. Вось тут таксама гэта можа прыпасці як на восень, так на зіму і на весну наступнага году, но прынамсі гэта пытанне даволі такога аглядальнага, вось, скажем так, часу, аглядальнай будучыні. І вось гэты артыкул Мельнічэнкі, ён не проста выйшаў чакана-нечакана, ён яшчэ прынёс з сабой столькі цікавых пластоў, і для разумення таго, што было сказана, і навошта было сказана, і кім было сказана галоўнае, што гэта робіць гэты артыкул вельмі цікавай з'явай вось палітычнага жыцця, не проста там Расія, скажем, а палітычнага жыцця, па меншай меры Еўразіі. І тое, што па чым можна прачытаць чаканні, жаданні, мары, пляны самых розных бакоў. І тут зноўку нам дапамагае і сам артыкул, і галоўнае ўспрыяцце гэтага артыкула аўдыторый, што расійскай аўдыторый, но галоўная аўдыторыя заходняй. Вось як у тым ліку тая ж рэдакцыя The Economist падносіць гэты артыкул у асобе таго ж журналіста Астроўскага, які фактычна напісаў другі артыкул да гэтага ж, зрабіўшы яго такой падвоенай планетай. Вось ёсць эсэ Мельнічэнкі, ёсць да яго тлумачэнне, да каго не дайшло. Тлумачэнне Астроўскага.
як гэта чытаць і што гэта такое. Прычым далёка не абавязкова, што Мельніченко вось хацеў менавіта такой рэакцыі на сваё эсэ, хоць зноўку, пачытаўшы пра яго, у тым ліку і прачытаўшы гэты артыкул Астроўскага, можна казаць, што чагосьці такога ён і чакаў, і жадаў, і дзеля гэтага ўсё і задумывалася. І вось тут, ну, я думаю, далей мы падчас нашай размовы выйдзем на гэтую тэму, блізкую да нас, знаёмую нам, вось яшчэ адзін узровень успрыяцця. І гэта, власна кажучы, пакажа, чаго чакаць ад Расіі ў будучыні. Не ад самой Расіі, ад сітуацыі ў ёй. Але спадар Евген, давайте, як вы сказали, шмат слоёў, давайте мы гэты слоёны пірог, які нам намяшалі, не ведаю, што там Мельніченко, якая яго роля, Іларыонум перакананы, што намяшалі гэта ўсё адміністрацыя Пуціна, ФСБ і МЗС на чале з Лаўровым, вот, а падпісалі Мельніченкам, можа там штосьці там ад яго дабавіўшы там што, але давайте гэты слоёны пірог па частках. І я, можа быць, пачну з такой самай асноўнай і цікавай для нас часткі, дзе Мельніченко кажа, што вот калі не спыніць гэтую сітуацыю, калі вось мы как працягнецца гэта супрацьстаянне, гэтая вайна, то магчымы 4 развіцця падзеяў, там как бы там суверэнітэт Расіі пад пагрозай, альбо ён там стане там абарончай крэпасцю, альбо там пойдзе под пратэкцыю Китая, альбо там под пратэкцыю Захада, і апошняе как бы развал расійскай імперыі. І гэта называе самай страшнай з магчымых варыянтаў развіцця падзеяў. Калі паглядзець у мінулае, гістарычныя прыклады, не першая яна, гэтая расійская імперыя, і не апошняя імперыя ў гісторыі, і думаю, што не першая, не апошняя, якую чакае развал, і якой развал ужо ў прынцыпе і пачаўся у 90-х годах, да прыкладу, там і ўсё астатняе. Ну, 17-м. Да, і там таксама, да. Калі казаць пра гэта, ці так ужо страшна? Вот сам факт развала імперыі, што гэта ужас-ужас. Ну, давайте пачнем з першага слою, так, якія быццам бы відавочныя, якім усім кідаецца вочы, якія адразу дэшыфруюцца безумоўна і адназначна, што гэта пасланне Пуціна, Крамля, спецслужбаў, з гэтых вежаў Крамля зноўку, што гэта тая ж частка расійскага ІПСО, як пагроза прымянення ядравой зброі, гэта гучыць у эсэ Мельнічэнкі таксама, што ёсць пагроза прымянення ядравой зброі, і гэтая пагроза вельмі вялікая, і я б заклікаў таксама сур'ёзна да гэтага ставіцца. І пры гэтым зноўку вось падаецца наратыў, а што рабіць? Вось фактычна гэты артыкул, калі браць першы пласт крамлёўскі, гэта крык аб дапамозе. Гэта паказвае, што Крэмль знаходзіцца ў вельмі кепскім стане. Як, уласна кажучы, і Расія, бо калі Расія ў кепскім стане, Крэмль не можа быць у добрым стане. І праз гэта пачынаюцца пужалкі, пачынаюць выкарыстоўваць гэтыя пужалкі для астатняга свету, у першую чаргу, канешне, для Еўропы. Вось з той жа серыі, што і ядравая зброя, значыць, першая, там іерархія гэтых пагрозаў, гэтых сцэнароў крыху не тая, якую вы казалі, першая стаіць, гэта пераўтварэнне Расіі фактычна ў васала Захада. Вось, я так разумею, гэта такое адлюстраванне, адсылка да 90-х гадоў, калі сапраўды Расія вось падавалася такім васалам Захаду, яна ўсё выконвала, што ад яе патрабавалася, яна была быццам бы безмоўным. Таму што жраць хацела, а ножкі бушы прысылалі. І пры гэтым давайте паглядзім вось ужо ад сабе, так, на палітыку Расіі. Гэта войны ў Цэнтральнай Азіі, гэта войны на паўднёвым Каўказе, Чачэнію нават можна не прыгадваць, ва ўсіх яна стаіць перад вачыма, гэта Прыдністроўе, то бок яна магла прыкідвацца васалам, але пры гэтым унутры гэтага васала выспявала вось гэтая страшная імперскасць. Дакладней не выспявала, яна там перасіжвала неспрыяльны для сябе перыяд. Дзеля таго, каб потым ужо квітнець, калі цэны на нафту пашлі ўгару, калі Захад перастаў глядзець на Расію як на пагрозу пасля халоднай вайны,
І вось тут Россия вырашыла, што час прыйшоў забіраць обратно гэтыя тэрыторыі, будаваць новую імперыю. І уласна кажучы, вось у гэтым гэта ўсё прысутнічае, як вы адзначылі, у эсэ Мельніченка. А калі казаць пра тыя пагрозы, якія вось Мельніченка пералічвае, значыць, першае гэта васалы Еўропы. І тут ён зноўку кажа, што паўторыцца. Вось як выспела ў 90-х годах гэтая халера імперская, так яна цяпер непазбежна выспее. Праўда, ён не з 90-ми годамі параўноўвае, ён параўноўвае з нацысцкай Нямецчынай, спачатку веймарскай, потым нацысцкай, што вось яны рэагавалі на вынікі першай сусветнай, несправядлівыя для іх, што парушала суверэнітэт, калі браць вось тэрміналогію самога Мельнічэнкі. І ў выніку вось пачаўся гэты шлях да новага парадку, які абвясціў Гітлер. Далей, другая пагроза тая ж самая, толькі ў профіль, гэта Кітай. Калі Расія зробіцца васалам Кітаю. І тут, ну, просто вось чытаеш, так, радуешся ўнутрана. Тыя ж наратывы, тая ж тэрміналогія, што выкарыстоўваецца нашымі лукаферштейрамі, што здыміце санкцыі, яны штурхаюць Беларусю ў абдымкі Расіі. Тут тое ж самае, вашыя санкцыі штурхаюць у абдымкі Кітаю. Ніхто гэтаму не абрадуецца, нават сам Кітай. З гэтым я згодны, Кітаю гэта на халер не трэба. Ось яму пераварыць гэтыя расійскія тэрыторыі гіганцкія не. На што яму ўсе расійскія тэрыторыі хопіць, як это там часова страчаных тэрыторый Сібіру? Тут, ведаеце, вось быў бы я кітайцам, вочки бы у мяне, конечно, заблішчэлі пры гэтым, так. Вось, ну я б казаў, не, ну што вы, навошта нам гэта? Нам гэта не цікава. І сапраўды Кітаю гэта не цікава, у яго ёсць што пераварваць, яму ёсць да чаго імкнуцца. Той же Тайвань, той же Сіньцзян, там, я думаю, праблема ўхопіць і без Сібіры. Хай Сібір пампуе газ, нафту, хай Сібіры ідзе дрывесіна. Вось гэта добра. Больш нам нічога не трэба. Усё, далей самі разбірайцеся са сваім народам, сацыяльнымі палітычнымі праблемамі. Ну так, асабліва з улікам таго, што Сібір там і так заселеная напалову кітайцамі. Так, гэта вось нагадаю вам трансфармацыю імперыялізму і каланіялізму. Спачатку, значыць, быў карабель кірмаш, які проста гуецца ў еўрапейскі па гэтай паўднёва-ўсходняй Азіі. Потым з'явіліся паселішчы, потым сталі браць тэрыторыю пад кантроль. І гэта, як высветлілася, вельмі і вельмі цяжка. І вялікі цяжар белага чалавека. Таму сярэдзінай 19 стагоддзя проста пакідалі нацыянальныя ўрады, но навязвалі ім дамовы, неабходныя для забеспячэння інтарэсаў вялікіх дзяржаў. Вось Кітая гэта задаволіць абсалютна. І ніякіх там папаўзнавенняў на тэрыторыю Расіі яму не трэба, як у нас бывае таксама ў гэта верыць. Але давайте вернемся да страшылак Мельнічэнка. Далей, наступная страшылка, ось гэта грамадзянская вайна. Грамадзянская вайна і распад, адпаведна, Расіі. Тут таксама нічога новага. Гэта тыя пужалкі, якія існавалі ў канцы 80-х, і прычым аўтарамі гэтых пужалак былі заходнія людзі, заходнія палітыкі. Яны спрабавалі прааналізаваць, так, ну добра, вось гэтыя ў Крамлі савецкія кіраўнікі, яны хоць прадказальныя, ключавое слово, так, для эсэ Мельнічэнкі, і з імі можна дамаўляцца. А зараз мы будзем мець справу там з 15, ну добра, мінус Ельцын, з 14 дзікунамі. У некаторых з іх ёсць ядравая зброя, бо далёка не на ўсіх тэрыторыях савецкіх рэспублікаў яна была. Вось, і гэта, канешне, палохала. І нават крышачку гэта здзейснілася потым, ну, тое, што мы бачым у творах культуры, асабліва галівудскія фільмы, там, дзе гэта то крадуць баягалоўкі, то іх прадаюць у Менску нестрымана. Ось. Но не тое рэалізавалася, што сапраўды чаго апасаліся. Аказалася, што можна дамаўляцца з гэтымі людзьмі, якія ўзніклі на абломках Савецкага Саюзу, і ўсё было добра, акрамя Расіі. Ось яна галоўнай праблемай узнікла. І тут вось Мельнічэнка так кажа, што гэта вельмі небяспечна, палявыя камандзіры, уласна кажучы, тое, што можна казаць і пра Беларусь. Не дай бог у нас хоць крыху сілавы сцэнар хтосьці паспрабуе ажыццявіць, вось гэта будзе рэалізацыя гэтых самых пужалак Мельнічэнкі. З распадам Расіі наадварот.
тут якраз можна пабачыць, што гэта найбольш такі спрыяльны варыянт для будучага свету. Бо наступная пужалка гэта якраз Паўночная Карэя. Чытаецца вельмі лёгка, так, тым больш што зноўку ў гэтым годзе гучаць з боку Крамля ў першую чаргу заявы, што патрэбна мабілізацыйная мадэль у эканоміцы, патрэбна аўтаркія. Вось, то бок шлях да Паўночнай Карэі, тут Мельніченка палохае сабой. Дакладней сваім лёсам, што я ж згублю ўсё. І ўсе гэтыя багатыя людзі Расіі згубяць усё з падтэкстам, а з кім вы будзеце дамаўляцца потым. Гэта ўсё будзе непрадказальна, зноўку гэта вось будзе дзяржава Кімаў 2.0 з ядравай зброі зноўку, ну і адграбеце вы сябе гэтых самых прыгодаў. І пятая пужалка, якую Мельніченка падносіць як будучыню, прымальную будучыню, гэта тое, што ён кліча суверэннай Расіяй з фактычна алігархатам на чале. Ось там у Астроўскага вельмі цікава, ён падае сваё бачанне будучыні, там відавочна не дэмакратыя, нават не суверэнная дэмакратыя. Там кіраванне алігархія, то бок улада нешматлікіх, вось гэтых, скажем так, лепшых людзей, гэта буйны бізнес, у першую чаргу персаналізаваны. А пра народ ён кажа так, ну што можа быць з цягам часу грамадства, гэтыя людзішкі зразумеюць, што ну таксама карысна прысутнічаць у палітыцы, як ён там выразіўся, сумленна абмяркоўваць палітычныя падзеі. Не вырашаць, там, не хадзіць на выбары і такім чынам фармаваць сваю будучыню, а удзельнічаць у абмеркаванні. Вось, і гэта, я думаю, самая страшная пужалка ад Мельнічэнкі, хоць гэта ён падае як вось самая прывабная з захаду, бо фактычна гэта замарожвае Расію на тым жа узроўні, на якім яна была ў 90-е, 2010-е і цяпер працягвае быць. Вось ён прапануе фактычна той рэцэпт супраць расійскага імперыялізму, які прапановаў Ельцин. Давайте развалим імперыю, зла Савецкі Саюз, і ўсё будзе чакі-пікі. Развалілі, супер, далей што? Расія засталася. І засталася вось гэта дзяржаваўтворная ідэя імперыялізму расійскага, якая нікуды не падзелася, якая ўвесь час аднаўляецца расійскай культурай. І той, якая была ў 19 стагоддзе, і той, якая фармуецца цяпер. І такім чынам вось фактычна Мельніченка прапановвае замарозіць тое, што вось існуе цяпер. Зноўку там жа не знойдзеш адказаў на пытанне, як вырашыць праблему з Украінай. З тэрыторыямі, тым ж Донбасам, Крымам. Ён кажа, а мы захаваем суверэнітэт Украіны і суверэнітэт Расіі. Якім чынам? Слухай, на словах цудоўна гэта гучыць. Ты на практыцы гэта пакажы, вось патлумач на пальцах, як ты гэта сабе бачыш, захаванне суверэнітэту. Украіна ў абрэзаным выглядзе, Украіна у стане як Беларусь з гэтым абсалютна падпарадкаваным рэжымам палітычным і як рэсурс будучай атакі Расіі далей на захад, дзеля чаго, уласна кажучы, ўсё і задумвалася гэта. Вось гэта, уласна кажучы, тое, што з'яўляецца верхнім пластом. То бок, давайте вы ад нас адчэпіцеся, надавіце на сваю Украіну, каб яна перастала у нас страляць, забіваць нашых дзяцей. І далей, вось мы захаваемся, і вы будете з намі дамаўляцца. То бок, умоўна кажучы, так, тое, што увесь час кажа Лукашенко, што прыміце нас такімі, якія мы ёсць, і не выставляйце нам тут ніякіх патрабаванняў і прэтэнзій. Так, вельмі падобна. Ну, фактычна, гэта розныя ўзроўні падачы аднаго і таго ж. Вось, калі Лукашенко там гэта ў сілу сваёй адукацыі, культуры, характару падае адным чынам, тут вось выкшталцоўны Мельніченка, квантавы фізік, ён падае зусім іначай. І гэта мусіць зноўку падключыць заходнюю супольнасць, у тым ліку вось гэтых бізнесоўцаў буйных, якія могуць выступаць адвакатамі прыемлемых, прынятых для Расіі рашэнняў,
Вось гэта, скажем так, пасланне ад Крамля: давайте дадзіце нам перадышку, бо бачыце, мы тут уже згінаемся. Вось гэта вельмі істотны сігнал, дарэчы. У дадатак да ўсяго астатняга, што мы чулі у гэтым годзе, мы ўжо загінаемся. Пазітыўненька, так? Но там паміж згінаемся і загнемся ёсць некаторая прастора, якая нясе ў сабе пэўныя рыскі, даволі вялікія. Вось. Такім чынам, вось першы ўзровень мы з вами разабралі, будзем лічыць. А далей... Спаруген, перш чым мы перайдзем да глыбінных пластоў, хацелася просто удакладніць, тым больш, што узгадалі гэтую страшылку, якая на там трэцяя па ліку ідзе, развал России. Ну, как-то вот, знаете, прыемна для вуха беларускага вот гэтае словазлучэнне развал России, але вот гэтыя перасцярогі, якія, прасці Господи, ад таго ж Лукашэнкі гучалі таксама, што калі Россия развалится, то под обломками і нас задуша. Ну, не толькі ад яго это чулі, ёсць такія і іншыя, і гісторыя, наколькі я разумею, нас вучыць, што калі ранейшыя імперыі таксама рушыліся, ну, даставалася і тым краінам, якія альбо побач былі, альбо былі нейкімі сатэлітамі. У дадзеным выпадку сёння з рэалій, калі глядзець, але і з гістарычнымі досведам, сапраўды гэта небяспечна? Вот для Беларусі канкрэтна, калі Россия пачне разваливаться? Скажем так, ёсць розныя варыянты развалу России. Вось найбольш непрыемны варыянт прапаноўваў мяцеж Прыгожина. Калі сілавая нейкая арганізацыя, ось там прыватная вайсковая кампанія, яна ідзе маршам на Москву, ось гэта так, у гэтым вялікі патэнцыял рызыкі для ўсіх, у тым ліку і для навакольных краін. Бо, ну вось, бярэм Беларусь, калі астатнія краіны больш-менш абаронены межамі сваімі дзяржаўнымі ад России, мы ж памятаем гэтую сацыяльную рэклямку, якую так любіць круціць па беларускім тэлебачанні. Калі хлопчык сядзіць і сцірае гэтыя межы паміж Россией і Беларусій. Канечне, толькі пачнецца што-то ў России, да нас хлыне проста хваля гэтага ўсяго, плыня узброеная, якая будзе шукаць у нас паратунку для сябе, но дзеля гэтага паратунку яны будуць вынішчаць нас і вынішчаць Беларусь. Гэта каласальная рызыка. Вось чаму я, уласна кажучы, і кажу, што трэба ўжо цяпер выбудоўваць нейкую сістэму бяспекі для Беларусі. Я супраць сілавога сцэнару абсалютна. Но нам трэба мець нейкую абарону. Там хаця б паліцэйскія сілы, і хаця б тую армію, якая цяпер ёсць, но якая падпарадкоўваецца ўжо нармалёвым беларускім палітычным сілам дэмакратычным, дзеля таго, каб забяспечыць, каб хаця б не было вось гэтай дзікай плыні ветэранаў СВО, зброі у тым ліку, бандытаў і гэтак далей. Тое, што мы цяпер адчуваем толькі так апасрэдавана, но тое, што мы адчуем у поўны рост. І таму, канечне, хочацца, каб развал России адбываўся, ну, хаця б па сцэнару вось развалу Савецкага Саюза. Ён усё роўна быў крывавым, гэты сцэнар. Там, мы памятаем зноўку гэтыя ўсе войны, канфлікты ўзброеныя, но ўсё ж такі гэта не маштабны хаос, які сапраўды, для якога ёсць патэнцыял пры развале России. Таму цяпер пытанне да заходніх палітыкаў, як яны паставяцца да тых патэнцыйных элітаў, якія выспяваюць вось у расійскіх пакуль рэгіёнах: Башкартастан, Татарстан, тая ж Буратыя, Інгрыя у тым ліку. Вось калі яны здолеюць, гэтыя палітыкі заходнія, наладзіць кантакт, а дзеля таго, каб наладзіць кантакт, зноўку трэба ж уявіць сабе. Вось трэба ўявіць сабе, а што гэта будзе у выніку распаду. Вось калі яны вырашаць для сябе гэтую інтэлектуальную задачу, усё пойдзе значна прасцей. Но насамрэч гэта, я кажу, утапічныя рэчы, хутчэй за ўсё усе паўстануць перад фактам, і хутчэй за ўсё гэты факт, вось судзячы па трэндах, якія назіраюцца на пачатку 25-го году, для мяне яшчэ ўсё ж такі я вельмі спачуваю рухам народаў России да незалежнасці, самастойнасці. Но тады, калі я бываў на іхніх мерапрыемствах, у мяне, ну, была некаторая такая ўнутраная
смутак унутраны, што ўсё роўна гэта пакуль вельмі такі маргінальны трек. Под канец 25-го года ўжо Путін пра гэта сам кажа, а цяпер Мельніченка гэта падае як адзін са сцэнараў зноўку з падачы Крымлю, як адзін са сцэнараў далейшага развіцця падзеяў. І гэта паказвае, што тренд ідзе вось у гэты бок. Зноўку гісторыя гэта пацвярджае лёсам іншых імперыяў, якіх было вельмі шмат у гісторыі, і ніводная яна пакуль не вынікла вось гэтага лёсу, гэтага сцэнару распаду. Гвалтоўнага, не гвалтоўнага, ну ўсё роўна распаду. Так што тут можна ставіць пытанне не калі умовы, а калі часу гэта адбудзецца. Вось. Но тут зноўку ёсць некаторыя фактары, якія набліжаюць реалізацыю гэтага сцэнару. І як мы памятаем, распад Савецкага Саюзу, ён адбыўся тады, калі сутыкнуліся палітычныя амбіцыі. Вось палітычныя амбіцыі савецкага кіраўніцтва, праўда, гэта была сістэма, якая даўно функцыянуе, яна мае, вось як метал, ведаеце, мае сваю унутраную стомленасць. Любая сістэма мае сваю унутраную стомленасць. І гэтая стомленасць уплывае на імпэт. Амбіцыі ёсць. Но вось як у Філатова, так, про Федота Стрельца, чтоб чужую девку скрасть, надо пыл иметь и страсть. У тебя теперь задача на кладбище не попасть. Вось такая задача, власна кажучы, перад Расіяй паўстае. І перад Савецкім Саюзам кіраўніцтвам стаяла. А тут малады амбітны Ельцын, вось ён выскоквае, і ў яго няма гэтай стомленасці, і ён штурхае падзеі наперад. І тут вось якраз пераходзім да іншага слою. Мы прапусцілі некалькі слаёў гэтага паслання, но час, на жаль. Вельмі істотны слой. Гэта, уласна кажучы, выклік Пуціну, на мой погляд, другі і нават больш істотны, чым мяцеж Прыгожына. Вось мяцеж Прыгожына паказаў слабасць Пуціна, пуцінскага рэжыму. Бо зноўку, калі вось гэтыя летакі з элітай пырскнулі проста ў розныя бакі з Масквы, у тым ліку і летак Пуціна, было паказана, што там все, там вось гэты самы волат, у якога гадзюкі тулава з'елі цалкам. І тут Пуціна і, уласна кажучы, цяперашнюю Расію выратавала толькі рашэнне самога Прыгожына, страх ягоны. Лукашенко выратаваў, што вы ўжо... Ага, так, давайте, вось, Александр Егорович, крэпкі картошак, канешне, усіх выратаў, спас на картофеле. Вось, зноўку тады ў яго абудзіліся гэтыя мары зноў пра Крэмль. Вось да гэтага не было адчування, што ён памятае пра 90-е гады, што ён марыў Крэмль увайсці. А тут у яго зноў вось гэта паднялося, магу. Але облом у часопісе The Economist з'явілася новая фігура Мельніченка. Вось моя жонка Ганна, яна, уласна кажучы, вельмі добра цяміць у гэтых медыйных справах. Прачытаўшы гэты артыкул, казала: «О, бабарыка». І зноўку, вось я таксама потым чытаў, асабліва артыкул Астроўскага, тыповы матэрыял, які ўтварае новую палітычную фігуру і які дэманструе гэтую фігуру як адказ на ўсеагульны запыт. І на запад расійскага грамадства, на запад палітыкума расійскага, на запад бізнес-колаў расійскіх і, галоўнае, на запад захаду. Недарэмна зноўку ключавое слово прадказальнасць. Вось гэтыя самыя ГБшнікі, якія уцелаішчаны ў Пуціне, гэта, канешне, кепска. Гэта вось мінулае, гэта тое, што робіць Расію непрадказальнай. А тут да вас звяртаецца свой чалавек. Фактычна self-made man. Ён не з тых, хто вось быў блізкім да расійскай улады ў 90-е і праз гэта зрабіў свой уплыў, сваю вось гэтую бізнес-імперыю. Не, ён сам рабіў усё. Я цудоўна памятаю пачатак 90-х, Маскоўскі дзяржаўны універсітэт, інтэрнаты Маскоўскага універсітэта, як там можна было рабіць бізнес. Сам гэтым займаўся, пакуль не ажаніўся. Тут-то ўсё і паляцела. І вось гэты чалавек, які, скажам так, з нізоў маскоўскай абшагі
выйшаў на самыя вяршыні, там ён у дзесятцы Форбса расійскага, ён уваходзіць, падаецца, у сотню, ну, правда, у канцы сусветных спісаў самых заможных людзей. Вось, і ён звяртаецца да бізнес-колаў, палітыкаў, грамадстваў захаду, вось не як гэты КДБшнік, якога ўсе баяцца, а як свой прадказальны нармалёвы чалавек, у якога ёсць інтарэсы, якія трэба абараняць, гэта ягоны бізнес, вось, і гэты бізнес пад пагрозай, і для яго гэты бізнес ёсць каштоўнасцю, якую ён гатовы абараняць, а дзеля гэтага ён гатовы дамаўляцца з захадам. Вось вы, захад, дадзіце мне Расія, дадзіце шанец, і вы ўбачыце, што мы можам быць нармалёвымі, адэкватнымі партнерамі. І зноўку, вось Астроўскі яго фактычна малюе тымі ж фарбамі, якімі малявалі ў нас Бабарыку. Эфектыўны менеджер, сумленны чалавек, мецэнат, вельмі добры стратэг, то бок ён можа кіраваць. Пры гэтым ён абсалютна там не лезе кудысьці. Вось зноўку ёсць цудоўны такі наратыў у нас у 20-м годзе і до 20-го актыўна прасоўвалі, ён не палітык. Бо што можа быць у гэтым свеце горай за палітыка? А ён не палітык. Так што вось, давайте мы яго і возьмем. І тут на месцы якраз Крамля і Пуціна самы час крычаць «Ой». Бо мы памятаем, як стрэльнуў Бабарыку ў 20-м годзе. Калі вось на сфармаваны запыт на альтэрнатыву да Лукашэнкі прапанавалі вось гэтую ідэальную альтэрнатыву. Ось Мельніченко такая ж ідэальная альтэрнатыва Пуціну. І далей усё. Ён можа што заўгодна там ставіць за сваім эсэ, за сваім выступленнем. Ягонае эсэ і ягоная падача Астроўскім ужо пачалі жыць самастойна. Там вось ён казаў Мельніченко пра сустрэчу з Пуцінам, што ён прыйшоў, і як у гэтым 17 мгненняў весны тэчка ў руках гэтага самага Пуціна, і Мельніченко страшыцца, што там на яго страшнае дасье. Вось, но Пуцін неяк на гэтай тэчцы не спыніўся, ну, прынамсі, Мельніченко нічога пра гэта не распавядае. Думаю, цяпер гэтая тэчка вось так распухла у Пуціна. І распухла яна ад страху. Бо, я думаю, Пуцін цудоўна разумее, што Мельніченко можа быць рэальнай альтэрнатывай яму, у першую чаргу, у вачах захаду. Ну, а каб ён быў альтэрнатывай у вачах расейцаў, гэта, ну, проста справа тэхнікі. Расейцы так, як бы нас не пераконвалі у любові да Пуціна, ніколі, ну, можа, мне так шчасціла, я не сустракаў расейцаў, якія б яго паважалі. Ось я з рознымі там абшаўся, ну, і не толькі, скажем, за мяжой, тут яшчэ до 20-го года з рознымі абшаўся. І я не бачу там вялікай любові. Ёсць, канешне, ёсць, якія там шчыра, нават да страты часткі ну, свядомасці абажаюць Пуціна, але я бы не казаў, што гэта такое агульная з'ява. Такім чынам, Мельніченко узнікае як сур'ёзная пагроза Пуціну, і у Пуціна гэта, фактычна гэта адкрыццё другого фронту супраць Пуціна. Вось ёсць фронт в Украіне, ёсць яшчэ фронт праблемаў эканамічных, і з'явіўся фронт палітычны. Але спадар Евген, наколькі я разумею, Мельніченко і ён на гэта таксама акцэнтуе ўвагу, што ён знаходіцца ў Расіі. Увесь бізнес яго ў Расіі. Што сёння Пуціну, ФСБ, Лубянкі, ўсім астатнім перашкаджае, як калі ўжо праводзім паралелі з тым жа самым Бабарыкам, зараз на падставе там шытых, нешытых матэрыялаў, аб карупцыі, аб там хабарніцтве, аб там яшчэ неўплаце падаткаў закрыць Мельніченко, канфіскаваць, нацыяналізаваць усе ягоныя Уралхімы, ці што кім ён там уладае, і ўсё, і няма праблем, няма чалавека, няма праблемы. Дык спрабавалі ж. Спрабавалі, так? Ён там адкупіўся, не памятаю, якой сумай. Зноўку ўсё як у Беларусі, так? Калі людзей за данаты выклікаюць і патрабуюць, каб яны там у 10 разоў больш пералічылі куды-небудзь. У Расіі тая ж схема абсалютна. Вось Мельніченко пералічыў, не памятаю, ці 63 мільёны даляраў, ці колькі там кшталту таго. Нейкі дабрачынны фонд, якім апекуецца Пуцін.
Гэта было за тое, каб не нацыяналізавалі прадпрыемствы, а зараз артыкул, зараз жа заявачка на нейкае там. Наверно, і зноўку прыгадваючы Бабарыку, адкажыце, а дзе ў Расіі масавыя рэпрэсіі? Вы іх бачылі? Як у Беларусі ў пачатку 20-х. Ну і вайны ніякай паводле Мельніченка ён как бы і не заўважае, у гэтым матэрыяле яго няма. Так. І зноўку вось тут мы падыходзім да таго, вяртаемся да таго, што эсэ Мельнічэнкі і артыкул Астроўскага пачынаюць жыць сваім жыццём. Як зноўку вось гэты вобраз Бабарыкі, які фактычна, ну, хутчэй за ўсё задумаўся як такі сервільны варыянт апанента Лукашэнкі. Так, як грамаадвод яго выкарыстаць дзеля таго, каб зняць напружанне ў грамадстве, і ўсё. І далі, ну, і зноўку гэту старую апазіцыю, там, што ад яе засталося, пачыкаць. Вось. І тое ж самае тут. Мельніченка, мы з гэтага з вами пачалі. Узнік не ад добрага жыцця Крамля. У Крамля, уласна кажучы, няма іншых варыянтаў. У яго няма добрага выбару. Ён ці працягвае, уласна кажучы, гінуць у гэтым процістаянні. Зноўку, які наратыў цяпер даволі папулярны у гэтых самых пракрамлёўскіх, скажем так, і блогераў, і палітыкаў, аналітыкаў, экспертаў, журналістаў і гэтак далей. Гэта тое, што Украіна не вытрымае вайну на вычарпанне, а Расія вытрымае. У нас ёсць цудоўны метад разумення наратываў у Расіі. Тое, што яна кажа, трэба разумець з дакладнасцю наадварот. То бок Расія кажа, я не вытрымаю вайну на вычарпанне. Я ўжо яе не вытрымліваю. Кожны ранак гэта ўжо перастала быць такім навінай з вау-эфектам. Там гарыць НПЗ, там гарыць НПЗ, там гарыць... Зараз яшчэ танкеры дадаліся да ўсяго. Танкеры, так, усё адмоўнае ўсплыцце. Добра, пераводзім развіццё падводнага флёту расійскага, нечаканае, хоць гістарычна зноўку не ўпершыню. І вось тут зноўку якое выйсце для Расіі. Падыходзім да песімістычнай часткі нашай размовы. У Расіі варыянт прымусіць Захад адступіцца ад Украіны. Вось тут эсэ Мельнічэнкі выконвае ролю гэтага. Трэба паказаць, што ёсць у Расіі адэкватныя людзі, ёсць людзі з бачаннем будучыні, што давайце ўсё ж такі пакінем Расію ў спакоі, не дадзім Украіне яе дабіць і самі не ўдзельнічаюць, калі ласка, у дабіцці Расіі, бо разваліцца будзе страшна. Вось гэтыя дзікія там башкіры, татары, інгерманландцы, хто гэта прамовіць, вось вылезуць і будзеце з імі дамаўляцца, тады паміж Кітаем і Роттердамам будзе не там пару межаў, так? Межа з Казахстанам, з Расіяй, з Беларусій няма, і Беларусі з Польшай. Вось. А будзе невядома якая колькасць межаў, з якімі трэба будзе дамаўляцца, каб гэтыя тавары прайшлі, уявіце, колькі яны будуць часу ісці праз гэтыя ўсе межы. Ну, канешне, калі вам гэта не ўцям, тое, што вось эканоміка пацерпіць ад развалу Расіі, дык з ядравай зброяй яны будуць, яшчэ горай. Вось. І такім чынам, вось, калі ласка, пакіньце нас у спакой. Калі гэта скажа Путін, ці хтосьці з ягонага атачэння, не павераць. А тут зноўку ні КДБшнік, ні палітык, ні алігарх. Так, у нас алігархамі, пад алігархамі разумеюць усіх, хто проста багаты. Не алігарх, гэта той, хто валодае уладай з нешматлікай групы людзей. Яны могуць быць багатымі, яны могуць быць арыстакратамі, но гэта ў любым выпадку той чалавек, які мае дачыненне да палітыкі і да прыняцця рашэнняў. Мельніченка не, ён не алігарх, ён не палітык, зноўку, як мы ўжо з вами высветлілі, і яму давер куды вышэйшы. Але тут жа ўзнікае адваротны бок вось гэтага, скажем так, гэтай спробы выжыць. Мы ўтвараем з Мельнічэнкі палітычнага суб'екта. І суб'екта вельмі небяспечнага, бо ён адпавядае чаканням усіх. І вось тут маленькі Путін робіцца яшчэ больш маленькім, на ягоны жаль. Бо ён, ну, зноўку, назіраючы за
інфармацыйнай прасторы і выказваннямі можна заўважыць, як падае ягоны аўтарытэт. Усё ніжэй і ніжэй. І тут зноўку вельмі непрыемная сітуацыя. А іншага выйсця няма. Ці мы ідзем у ва-банк і ставім на тое, што Захад нам паверыць і спыніць супраць нас вайну, і тады ўлада Пуціна узмацніцца, ну, па меншай меры не будзе так хістацца. І ўсё будзе добра. Мы атрымаем неабходную перадышку, думаюць расейцы, за гэты час зноўку, ну, тое, што, уласна кажучы, і будзе, калі яны атрымаюць перадышку. Перагрупоўка сілаў, наладжванне новых кантактаў з заходнімі коламі, напампоўванне цягліцаў і далей з новымі сіламі б'ем на парэшткі Украіны, на Еўропу і дасягаем сваіх імперскіх мэтаў. Спадар Евген, на жаль, трэба завяршаць. Я на завяршэнне хацеў бы удакладніць. Вот мы сказалі про тое, што не чулі ў гэтым артыкуле ні слова там, прынцыпе, пра СВО, там пра іншыя там пагрозы, як там будзе справа з Украінай, вяртаннем тэрыторый, аднаўленне разбурана расійскімі акупантамі гарадоў і краіны ўвогуле. А вот гэты, на што звярталі ўвагу, народжаны ў Гомелі как бы это паходжаннем з Беларусі. Пра Беларусь што-нибудь узгадывае? Як вот гэтая Расія, уратаваная і яго намаганнямі ў тым ліку, будзе спрычыняцца з Беларусю надалей? Значыць, тут трэба беларусам уцяміць адзін момант. Дзеля таго, каб Беларусь заўважалі, каб не лічылі проста тэрыторыі, каб іх не гналі з гэтай тэрыторыі і не замянялі іх узбекамі, пакістанцамі, расейцамі і гэтак далей, беларусам трэба перш за ўсё самім прызнаць сябе, што гэта не частка рускага міру, нагадаю, рускі мір там, дзе расійская мова, што гэта не нейкая там маленькая краіна, якая не суб'ект ні ў якім разе. Вось першае, што беларусам зноўку да нацыянальнай ідэі. Мы ўсё кажам, што комфортна жыць у Беларусі. Дарэчы, Мельніченко фактычна тую ж нацыянальную ідэю выказвае, але яна не нацыянальная, яна універсальна. Бо кожнаму, канешне, комфортна жыць у сваёй краіне. Толькі каб комфортна было жыць у гэтай краіне. Вось тут для беларусаў першая нацыянальная ідэя, якая сапраўды нацыянальная, гэта прызнаць сябе суб'ектамі. Вось у 20-м годзе беларусы прадэманстравалі сабе як суб'екты. Не спыняйцеся. Увесь час нагадвайце гэтаму свету, хто вы і на чыім баку вы стаіце. Іначай будзе кепска. Но вяртаемся, ну, добра, зноўку, для Мельнічэнкі Беларусь, канешне, не існуе. Вяртаемся да таго самага страшнага, што для Пуціна няма добрых рашэнняў, няма добрага выбару. І калі ён адчуе, што сапраўды там з боку Мельніченко ён можа ліквідаваць там як заўгодна, як Прыгожина ліквідаваў. Но гэта не выратуе яго, гэта не рашэнне для яго. І тады ён можа пайсці вось на гэтыя самыя крайнія меры, якімі палохае і Крэмль, і палохае Мельніченко, і палохаю я. Гэта чырвоны гузік, каб паказаць, што вы ўсё роўна ўсе здохнеце, а мы трапім у рай. Вось гэта самы сумны сцэнар, які можа адбыцца. І, на жаль, зноўку тут я пагаджуся з Мельнічэнкам, імавернасць такога сцэнару вельмі высокая. Як і імавернасць атакі на еўрапейскую краіну якую-небудзь з акупацыяй часткі тэрыторыі, як прэлюдзія да атакі. Бо, зноўку, шантаж з акупацыяй часткі тэрыторыі можа не пракаціць, а вось рэальная дэманстрацыя сваёй гатоўнасці, вось тое, што ты вар'ят, ты можаш прымяніць, можна распавядаць, но могуць не паверыць, пакуль ты сапраўды не прыменіш. І вось тады сімптомчыкі вар'яцтва яны рэалізуюцца. І ракеты сапраўды паляцяць. У тым ліку, на жаль, у Варшаву. Дзякую, хацеў бы сказаць, ну вот с такими прогнозами нават і не ведаю, дзякаваць или не дзякаваць, але заўсёды цікава з вами размаўляць. Я нагадаю, што з намі быў гісторык, палітычны аглядальнік Евген Красулін. Слухайте, глядзіце, подписывайтеся на YouTube канал Еўрарадыё. Да сустрэчы ўсім. Жыве Беларусь. Жыве вечна.